тут не слухаецца кран. За 10 гадоў ён прыкарыў. Будзем яго мяняць і падымем. Тут, каб было удобна карыстацца, гэты кран сюды. Вось гэта ўсё будзем выкарыстоўваць, каб яно ў нас працавала. Гэта рабілася 10 гадоў таму, калі ўсе польскія сантэхнікі паехалі ў заходнюю Еўропу. А зараз замест іх прыехалі беларускія майстры. Вось які кругаварот. Будзем все гэта перарабліваць, каб працавала добра і было зручна карыстацца вадой і пакінуць праўку зачыненай, калі пад'язджаеш куды-некуды. Усталяваў кран керамічны. Гэта такі пас, каб паказваў. Зачынена. О, першае ўключэнне адчынена. Все працуе добра. Там у нас злучэнне. Тут надзейна зафіксавана на шрубы. І дадаткова усталяваў вось самаробны падаўжальнік. І тут дзве розеткі. Адна для палкі, а другая для чаго можна тут прыдумаць. Ну, напрыклад, зарадка для ірыгатара. Ось, і все зараз будзе добра працаваць. Трэба уехаць. Зачыніў, калі працуе, адкрыў. Всім усяго найлепшага. Пакуль.